Добрый дзень, шаноўнае спадарства, праграма «Мова на нова». Сёння ў гасцях у беларускамоўнай беларускі з Варшавы Алесе Мерынавай. Прывітанне, Алеся. Прывітанне. Алеся, што значыць для цябе быць беларускамоўнай? Значыцца быць беларускай, значыцца паважаць сваіх бацькоў, паважаць сваю культуру, паважаць свой народ і разумець тое, што тое самае мы не Расія, і мы не маем да іх яе ніякае дачыненне. Вось што значыцца для мяне это беларуская мова. Алеся, а ты заўсёды была беларускамоўнай, выхоўвалася ў беларускамоўнай сям'і, ці ты перайшла на родную мову пазней? Шчыра кажучы, я выхоўвалася ў беларускамоўнай сям'і, таму што я сама паходжу з вёскі, і моя бабуля размаўляе па-беларуску. Таксама мая маці і ўся яе сям'я размаўляе па-беларуску. Вось, але ў школе навучалася па-расейску. У пачатковай школе мне было так, што у нас была вельмі маленькая школа ў вёсцы, у нас было некалькі чалавек у класе. У нас былі цалкам беларускамоўныя падручнікі. Але навучанне ў нас, на жаль, было па-расейску. Я не ведаю чаму, тому што проста так атрымалася. А школа лічылася беларускамоўнай ці ўсё ж расейскамоўнай? Яна лічылася беларускамоўнай. Вось, але размаўлялі мы там цалкам па-расейску. Таму што настаўнікі, напэўна, не ведалі беларускай мовы. Так, не ведалі. Цяжка было знайсці ў вёску настаўнікаў, ды больш па-беларуску. Проста было цяжка настаўнікам знайсці, каб хтосьці прыязджаў туды, а тым больш беларускамоўных яшчэ больш цяжэй. Ну, канешне, сітуацыя выглядае вельмі дзіўна, таму што, напэўна, па ўсіх статыстыках школа ўсё ж праходзіла як беларускамоўная, так? Так. А ў рэчаіснасці ўсё роўна гэта было зусім інакш. Так. І фактычна там панавала толькі расейская мова. Так. Як выглядала вось гэтае вашае навучанне? Як выглядалі урокі беларускай мовы? Давайце я распавяду пра урокі беларускай мовы ўжо не пачатковай, а ў сярэдняй школе, калі я пераехала, мы пераехалі навучацца ў астрахісцкі гарадок. Там больш вялікая школа, больш... Гэта там, дзе вучыўся Коля Лукашенко? Так, давайте не будзем это ўзгадваць. Я ўжо не навучалася, калі я там навучаўся. Акурат, калі я скончыла школу, ў наступным годзе яго прывялі туды навучацца. Мы там вывучалі беларускую мову, это таксама вельмі дзіўная гісторыя. У нас былі заняткі беларускай мовы, але выкладаліся яны выключна па-расейску. Выкладчык не размаўляў па-беларуску. Як гэта так? Выходзіць, што беларуску выкладалі як замежную? Ці... Так. І у нас быў аднойчы занятак, ён прыйшоў вельмі незадаволены, таму што штосьці ў жыцці там было кепска, і ён сказаў, што сёння дзеля пакарання мы ўсе павінны размаўляць па-беларуску. То бок беларуская мова была ў якасці пакарання. Нічога сабе. І як вы рэагавалі, як вучні рэагавалі? Вы, улічваючы тое, што мы не вывучалі, нас не прывучалі, што мы беларусы і павінны размаўляць па-беларуску, мы рэагавалі вельмі негатыўна, калі нас прымушалі размаўляць па-беларуску. Мы вельмі казалі, можа не трэба, можа ў наступны раз, і вогуле давайте не пераходзіць на беларускую мову. Вось, але это быў адзін занятак, у асноўным мы размаўлялі па-расейску на беларускай мове. То бок мы пісалі якісь дыктоўкі. У нас беларуская мова была такая, як ты пішаш, як чуеш. Хаця пазней я зразумела, што зусім не так. І ў 9 класе, калі я скончыла навучанне, я абрала беларускую мову ў якасці іспыта для паступлення. Алеся, а што змянілася ў тваім стаўленні да беларускай мовы? Неяк вось гэтае адчуванне роднасці, яно эвалюцыянавала? Насамрэч, яно эвалюцыявала, калі я пазнаёмілася ў 14 годзе са сваім хлопцам. Вось, і ён цалкам беларускамоўны. І нават калі мы з ім пачалі сустракацца, я настолькі яшчэ не разумела значэнне беларускай мовы ў Беларусі, што я спрабавала пераканаць яго размаўляць па-расейску. Але зараз я смеюся з таго, што я тады так думала, але на дадзены момант так было тады. Я вельмі доўга змяняла сваё стаўленне беларускай мовы, шчыра кажучы, таму што я год цэлы вырашалася, каб пачаць на ёй размаўляць, і я хацела зразумець, што не проста пачаць размаўляць, а зразумець, што это для мяне значыць. Я зразумела, мне дзесь спатрэбіўся крыху больш году на гэта, і я пачала размаўляць. Хаця да гэтага часу раблю памылкі, і это нармалёва. Гэты пераход на беларускую мову быў аднамомантны, гэта вось здарылася вось так, і ты перайшла, ці ўсё ж ты паступова пераходзіла? Паступова пераходзіла. Мне пачало з'яўляцца, калі вось пазнаёміўся са сваім хлопцам, мне пачало з'яўляцца беларускамоўнае асяроддзе. Для мяне ўсё сябры, там знаёмыя беларускамоўныя былі. Я пачала слухаць беларускамоўную музыку, пазнаёмілася тады з творамі упершыню, это быў 14 год, з творамі Лявона Вольскага, вось, і так далей, розных іншых выканаўцаў. Пачала чытаць кнігі па-беларуску. Тады полюбіла літаратуру, шчыра кажучы, больш, чым раней. І, дарэчы, цікавая гісторыя пра мову. Вось, мне падарылі кнігу ў 14 годзе. Это кніга Мова Марціновіча. І для мяне это было вельмі так кранальна, бо
і мова, і я першая моя такая асознана прачынана беларускамоўная кніга, і яшчэ мова называецца. І ты больш кніга мова пра знішчэнне беларускай мовы. І для мяне это вось таксама вельмі цікавая гісторыя, а пераходзіла я паступова, і я вельмі добра, я паглынала ў сябе беларускамоўнае слова, разуменне аднаго, што это трэба, слухала розных людзей, розныя гісторыі. І я зразумела якісьці момант, што я пачала думаць па-беларуску. Я уже яшчэ не размаўляючы, я могу размаўляць з якімсьці чалавекам па-расейску і якое слово сказаць па-беларуску. Альбо, напрыклад, калі я сяджу доўга думаю аб чымсьці і да мяне звяртаюцца, то я пачынаю размаўляць па-беларуску, а не па-расейску. Таму вось я зразумела, што якісьці момант, што вось это знак таго, што трэба нарэшце на яе пераходзіць. Алеся, то з пераходам на беларускую мову тваё жыццё змянілася. Можна сказаць, што ты тады набрала ўпэўненасці, расправіла плечы і пайшла ўперад. Так, насамрэч змянілася не толькі за беларускай мовай, тому што вакол мяне пачалі збірацца вельмі добрыя і прыемныя людзі, якія перасталі мяне асуджаць, тому што раней для мяне это была толькі школа і каледж. Не вельмі прыемныя людзі былі вакол мяне, шчыра кажучы, а з беларускай мовай, в прынцыпе, беларуская мова — это мова прыемных людзей. Так? Так. Пераважна прыемна. Так, таму я стала пэўней, калі я пачала бачыць такіх людзей, пачала на іх якасці раўняцца, і таму якасці маё жыццё змянілася. Алеся, ты з'яўляешся таксама арганізатаркай кніжнага дыскусійнага клуба ў Варшаве. Што гэта за клуб? Вы дыскутуеце там па-беларуску? Гэта была першапачатковая ідэя стварэння клуба, каб ён быў беларускамоўны. Нават у мяне ў інстаграме напісана беларускамоўны кніжны клуб у Варшаве. Галоўная моя ідэя гэта была, ведаеце, я чытаю не шмат кніг, як я зразумела, я чытаю кнігі. І мне хочацца этой кнігі з кімсьці абмяркоўваць. І я думаю, так, трэба знайсці якісьці кніжны клуб. Але далучацца да якогось кніжнага клубу мне складана, тому што, ведаеце, ўжо сфармуліраваныя суполкі паўсюль, а я просто долучусь, мне цяжэй. Не хацелася адчуваць сябе чужой. Так, і па-другое, мне хочацца размаўляць па-беларуску. Я думаю, а чаму мне стварыць свой кніжны клуб? І вось я вырашыла я стварыла, просто напісала паўсюль, напісала ўсім, каму цікава. І да нас прыйшлі на першую сустрэчу людзі, нас было 9. Прайшла толькі першая сустрэча, зараз мы рыхтуемся да другой. Якія кнігі вы абмяркоўваеце? Кнігі мы адну кнігу абмеркавалі. Першая кніга. Вось гэту слынную мову. Так. Так, тое, што я вывучала в свой час першы ў 2014 пачытала, і яна вось якраз з 2014 года, гэта старая вокладка, вось яна зараз змянілася, яна зараз іншая, і кніга перавыпусцілася. Наступная кніга, якую вы будзеце абмяркоўваць? Наступная кніга, яна... Это кніга лаўрэаткі прэміі Гідройця, Евы Важнавец. Так, это кніга «Па што ідзеш воўча», яна насамрэч вельмі цяжкая кніга. Падаецца такая маленькая, такая цяжкая, таму што гэта кніга пра беларускія вёскі, пра то, як складана там жывуць, пра то, як людзі паміраюць, пра то, як людзі, пра гісторыю Беларусі, колькі ўсіх падзей перажыла і на дадзены момант перажывае нават Беларусь, пра ганьбу людзей і так далей. І вось насамрэч вельмі было цяжка чытаць. Тут вельмі шмат закладак, і я буду падчас наступнай сустрэчы звяртаць на кожную закладку, на кожнае слова увагу. Там насамрэч у этой кнізе вельмі цікава тое, што тут можна абмяркоўваць кожную старонку і кожнае слова, якое тут напісана, таму што тут такія асаблівыя беларуская мова, вось, да якой хочацца вяртацца і вяртацца. Вельмі сакавітая, вельмі так. Багатая і прыгожая. Алеся, ты з'яўляешся таксама прадстаўніцай Беларускага вольнага універсітэта. А што гэта за ініцыятыва? Ці магла б ты распавесці крышку больш? Гэта ініцыятыва, якая была створана, галоўны арганізатар гэта Алесь Міленкевіч. Яна створана для таго, каб адукаваць беларусаў і для таго, каб мы падрыхтаваліся да таго, што ў нашай краіне нешта зменіцца. То бок не то, што падрыхтаваліся, мы зрабілі ўсё, каб у нас штось змянілася, і калі это штось зменіцца, то мы былі гатовыя да таго, што мы будзем прымаць якісь дзеянні. Вось для таго, каб беларусы былі больш адукаваныя і больш падрыхтаваныя да рэформаў і не баяліся рэформаў. Навучанне там вядзецца па-беларуску. Якія асноўныя накірункі навучання адбываюцца, праходзяць у Беларускім вольным універсітэце? Я асабіста там навучалася па-беларуску на курсе міні-MPA. Это курс, як працуюць дзяржаўныя арганізацыі. То бок у нас цалкам было навучанне па-беларуску. Это было вельмі цікава, таму што вельмі шмат прац, якія былі перакладзены з ангельскай мовы на беларускую, такія адпаведную беларускую мову. Там, напрыклад, назвы гарадоў у якіхся там кнігах былі перакладзены адпаведна для беларускай мовы. Калі у нас нават была сімуляцыя, дзе таксама былі цікавыя героі. Прыклад быў такі персанаж, як Кэтлін Крызіс, адмыслова для таго, каб зразумелі беларусы і гэтак далей. Але часамі там навучанне адбываецца і па-расейску. Але ўсё ж такі, каб зразумець нашу будучыню, то людзі
ідуць і вывучаюць, здабываюць новыя веды. Многа там як бы зацікаўленых тым, каб пашырыць свой кругагляд, здабыць новыя веды. Ну, насамрэч, універсітэт не так доўга працуе, вось, але ўсё больш і больш людзей цікавяцца і цікавяцца розныя людзі. Але в асноўным то мы патрабуем для таго, каб навучацца на курсе, трэба мець базавую хаця бы першую вышэйшую адукацыю, бо часамі там абмяркуюцца рэчы, якія будзе прасцей зразумець, маючы ўсё ж такі вышэйшую адукацыю, альбо каб людзі разумелі, пра што будзе ісці гаворка. А выкладчыкі хто? Ну вось у мяне была выкладчыца Паліна Прасмакова, прафесарка, якая якраз вывучае, як працуюць дзяржаўныя арганізацыі. Яна на дадзены момант выкладае ў Фларыдзе. І таксама шмат я іншых выкладчыкаў не ведаю, бо я толькі працавала з адной выкладчыцай. Там в асноўным будуць працаваць выкладчыкі, якія па якіхсьці сваіх прычынах не могуць выкладаць у Беларусі, але яны хочуць працягваць сваю дзейнасць. Таму вольны універсітэт запрашае іх у якасці выкладчыкаў у наш універсітэце. Агулам там можна пашырыць свае веды пра рэформы, пра тое, як збудаваны гэты свет. Так, пра рэформы і пра тое, што як працуюць рэформы і тое, што іх не варта баяцца. Бо, ведаеце, у нас вельмі шмат нас пужаюць пра тое, што калі штосьці зменіцца, што ўсё будзе кепска. І мы не павінны баяцца таго, што зменіцца, тому што Беларусь падрыхтавана. Я лічу, я могу памыляцца, тому што я не палітолог, а я, напрыклад, лічу, што я асабіста падрыхтаваная да змен, тому што ўжо тое, што адбываецца, і тое, што ідзе ўжо не адно дзесяцігоддзе, это нас ужо стаміла, таму вось каб беларусы не баяліся таго, што штосьці можа змяніцца. Дзякуй вялікі за гэткую цудоўную размову і поспехаў у беларускамоўным жыцці і ў грамадскай дзейнасці. Дзякуй вам таксама.